Ганна Корнієнка була і бухгалтерка Мінського електротэхнічнага завода, асуджана на 5 гадоў калоніі агульнага рэжыму. Ганну затрымалі ў 2023 годзе, калі яе дзіцяці было ўсяго некалькі месяцаў. Яе абвінавацілі ў распальванні варожасці і незаконных дзеяннях у дачыненні да персанальных дадзеных. Мінскі гарадскі суд прысудзіў Ганне 5 гадоў пазбаўлення волі. Справу разглядалі ў закрытым рэжыме, таму інфармацыі пра сутнасць абвінавачванняў немат. Пасля народнага ультыматуму 2020 года Ганну тады звольнілі з працы. Пазней яна спрабавала аспрэчыць звальненне праз суд. Камітэт дзяржаўнай бяспекі ўнёс Ганну ў тэрарыстычны спіс. А гэта значыць, ёй забаронены любыя грашовыя пераводы і ўвесь тэрмін яна будзе адбываць без так званай атаваркі. Цяпер Ганна Корнієнка адбывае пакаранне ў жаночай калоніі нумар 4 у горадзе Гомелі. Свабоду Ганне Корнієнка, свабоду ўсім беларускім палітвязням.